Хвала Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі «Голос душі» під опікою слуги Божого Едварда Войніловича. І молимося Богу, особливо в ці дні, в цьому періоді, щоб Господь благословив нашу землю доброю погодою, собрати урожай, який посіяли весною. Я щоденно молюся, а ви чи молитеся о погоді, зносите до Бога молитви, як Ісус Христос наставляє, де двоє чи троє собралися в ім'я Моє, там я єсть серед них. Коли об чим попросите мене в ім'я Моє, я зроблю гэта, каже Збавитель. Бачите, треба нам разом молитися і в костьолах, церквах, Божих храмах, і дома в сім'ях, і, звісно, духовно, коли ми єднаємося на молитві. Тому молітеся об погоді, перепрошайте Бога, бо все більше і більше чуємо і бачимо, що це не так просто. Тому перепрошаємо Бога за все, що було не так в нашому житті, наших сім'ях і народах. І вертаємося до храмів, одраджаємо храми, а не закриваємо їх. Приступайте і ви до молитви, яка була вислухана небом. Сьогодні наше розважання – вихід на пенсію чи вход во внутрішній мир чоловічий. Годовина віщання гучання голоса душі, який ви сьогодні чуєте. Всі люди означають в своєму житті знакові дати чи юбілеї. 25 років, 15, 50 років. Наприклад, день народження, шлюбу, годовини, годи життя в шлюбі, святарські годовини, юбілеї, монашське життя, одход на пенсію. Для мене день 1 жнивня – важна дата. Годовина, як мене відправили на незаслужений відпочинок, пенсію. І я тепер початкуючий, самий молодий святар-пенсіонер. Бо що значить тільки один год? Минулого году 1 жнивня. Я ознайомлюся, познаю великую прослойку людей, контингент, їхнього існування і занятків. Щоденно були погружені в працю, служби і раптом бути вдома. Бо вже на працю не треба йти, і там проводить по 8 годин, а то і більше щоденно. Перед таким чоловіком відкривається зовсім інший реальний світ у світі. Входимо в інший світ. Тепер все більше зауважаєш людей, подобних до себе. Людей сталого взросту, стареньких, хворобитих, бідних і самотних. Це не такий позирк на попрошаєк мужчин і жінчин біля виноводочних магазинів, яких ми там часто зустрічаємо. Ведаємо много прикладів, що перед пенсіонерами повстають на весь рост нові випробування. Спокуса нічого не робити, сидіти на дивані перед телевізором. Розпочинають частей випивати, спиваються, переїдають або не доїдають, бо більшість грошей йде на ліки. Губляється мета життя. Прожили день і добре. А можливо, є у многих і зовсім не було ніякої мети життя.
працавалі для дзяцей, полностью погружаны были в крутаверць гэтага жыцця. Это означае, што на працягу жыцця працавалі, таму што трэба было працаваць, расціць дзяцей, змагацца з рознымі сямейнымі і матэрыяльнымі цяжкасцямі. Всюды, заўсёды як бы заслон. А што далей? Далейшай мэты не бачылі, не было часу, не было калі. Не задумываліся над вечным, Божым і духоўным. Гэта сведчыць пра недахоп веры і хрысціянскага выхавання ў сем'ях. Весь час быў прысвечаны для цела і яго патрэбаў. Душа заставалася галоднай і пакінутай. На пенсію адправілі мяне па прыказу свыше, але не папы. Адстаранілі, адлучылі мяне ад алтара, служэння святой імшы і касцёла в душпастырстве. Разумей, ад народа. Але нічога. Вся надзея на Бога, яго міласэрнасць, давяраю Богу, всё поправіцца. Тады я падумаў, тудэмі-сюдэмі, калі адстаранілі ад Божага алтара ахвяры святой імшы, трэба вяшчаць Слова Божае. Бо як наказвае нам Збавіцель Ісус Христос. Дык ідзіце на ўвесь свет і прапаведуйце Евангелие всякому стварэнню. Хто поверыць і ахрысціцца, будзе збаўлены, а хто не поверыць, будзе асуджаны. Апостол Павел, посланне да Тимофея, таксама заахвочвае: прислухайцеся. Я заклинаю тебе, проповедуй слово, будь настойлівы і спрыяльны і неспрыяльны час. Аспрэчвай, папраўляй, заахвочвай з усёй цярплівасцю в навучанні, бо настане час, калі не будуць знасіць здаровага вучэння, але паводле ўласнай пажадлівасці пачнуць памнажаць сабе настаўнікаў, каб тыя цешылі ім слых. І адвернуць слых ад правды і звернуцца да баек. Але ты будь вярозы ва ўсім, вытрымлівай зло, здзейсні справу добравесніка, споўні сваё служэнне. В добрай барацьбе я змагаўся, бег скончыў і веру захаваў. І я вырашыў, калі няма магчымасці абвяшчаць Слова Божае ў касцёле, тады в інтэрнэце, як Езус кажа, як толькі што пачулі, ідзіце на ўвесь свет, абвяшчайце Евангелие. І вось мы з вами сустракаемся. Цяпер все людзі, і мал, і стар, маюць і ўмеюць карыстацца тэлефонамі. Атрымліваецца хатні духовны касцёл Слова Божага пад купалам сводамі неба, эфіру. Таму адразу пасля 1 жнівня, менавіта 5 жнівня, будзе дата, першы год, была зарэгістравана духовная перадача «Голас душы», якім мы цяпер удзельнічаем. Якой будзе першая гадавіна нашых з вами духовных сустрэчаў, малітвы,
розважанням над Словом Божим і життям Костьола в Білорусі і світі. І дякувати доброму Богу. Духовна передача сягає краю землі, як сказав Збавитель. Слухають усе, хто шукає Бога і збавлення своєї душі. Особливо гэтую магчымасць слухаць Божае Слово кірую да ўсіх пенсіянераў. І не толькі. Бо все вы, маладыя і здаровыя, калісьці завітаеце да нас у госці. І то назаўсёды, назад павароту няма. Таму чуем сёння менавіта гэтыя словы Збавіцеля. І чаму менавіта назва «Голас душы»? Бяда табе, чалавеча, калі ты не чуеш голасу сваёй душы, сумлення. Як жа пачуеш голас Божий, які натхняе цябе? На самым пачатку 90-х потрапіў мне в руки маленькі малітоўнік ксяндза Адама Станкевіча «Голас душы», 1926 году выданне. Да другого выдання в 1934 годзе ксёндз Вінцэнт Гадлевскі, пробашч Чырвонага касцёла, напісаў прадмову, в якой піша: «Няхай за гэта кніжыца «Голас душы» будзе пуцяводнай зоркай у рэлігійным адраджэнні беларускага народу». У наступным годзе, 13 жніўня, спомніцца 100 гадоў малітоўніку «Голас душы». Цяпер усё больш пазнаю і адчуваю жыццё і заняткі пенсіянераў, внікаю. Часу маюць шмат, і трэба знайсці сваё паважнае месца в далейшым жыцці, занятак. І прыходжу да высновы, што ўсім трэба больш удзяляць часу на малітву. Калі не ўмеюць, няхай навучацца, будзем вучыцца. Паважаныя пенсіянеры, вітаю вас. Цяпер вы свабодныя ад паездак на працу, 8 гадзінаў штодзённа, таму пажадана штодзённа наведаваць касцёл ці царкву. Прынамсі, ахвяраваць Богу хоць 1 гадзіну-2 на набажэнстве. Для цела па 8 і больш гадзінаў ахвяравалі часу. Велікшую частку жыцця давайце для душы хоць 1 гадзінку, 2. Наша месца штодзённа быць в Божым храме на богаслужбах. Таму мы сёння звяртаемся, бо Богу менавіта адарацыя Найсвяцейшага сакраменту, дарога крыжовая, гадзіна Божай міласэрнасці, штодзённа прымаць святую камунію прычасці, дапамагаць пры Божым храме, маліцца, маліцца яшчэ раз маліцца за сябе, за дзяцей, за бацькаўшчыну. Гэта святое заданне кожнага хрысціяніна і чалавека, асабліва сёння, як мы перажываем такія катаклізмы. Не думаць і звяртацца, што там сіноптыкі скажуць, якая будзе пагода, калі скончыцца гэта, а да Бога звярнуцца. Божа, прабач, Божа, захавай. Маліцца трэба, як маліліся нашыя бацькі і прадзеды. Апостол Павал наставляе ў пасланні да тэсаланікійцаў. Паслухайце. Браты, просім вас, наставляйце свавольных, суцяшайце маладушных,
падтрымлівайце слабых, будьце доўгацярплівымі да ўсіх. Глядзіце, нікому злом за зло не адплачвайце, але рабіце заўсёды дабро адзін аднаму і ўсім, верным і неверным, дабро міласэрнасці. Заўсёды радуйцеся, няспынна маліцеся. Вось гвоздь нашай сустрэчы. Стала молиться, про гэта мы в наступных сустрэчах паразважаем. Няспынна маліцеся. Што гэта такое? За ўсё дзякуйце, бо такая адносна вас воля Божая ў Езусе Христе. Духа не гасіце, пророцтвамі не пагарджайце, стрымлівайся ад усялякага зла. Таму сёння мы менавіта чуем гэты заклік ласкі Божай, якая заахвочвае нас мабілізаваць нашы духоўныя сілы малітвы Божай дапамогі. Гэты кантынгент насельніцтва пенсіянераў нашай краіны патрабуе асаблівай душпастарскай апекі. Гэта, магчыма, тыя, пра якіх кажа Збавіцель. Ёсць у мяне таксама іншыя авечкі, якія не з гэтага двара. І гэтых мне трэба прывесці. І яны будуць слухаць голас мой. І будзе адзін статак і адзін пастыр. Яна Евангеліста, 10 раздзел. Тому, шановныя, няхай Божая ласка суправаджае нас. Молимся. Прыміце все Божие благословленне і асабліва пенсіянеры. І молимся аб добрай пагодзе і з Божай дапамогаю сабраць уражай для наших сем'яў і ўсяго народа. Благословленне Бога Всемагутнага, Айца і Сына, і Святога Духа, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амен.